Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі і працягнем гэтае абмеркаванне з дарадцам Святланы Ціхановскай па навуцы і адукацыі, гісторыкам Павлом Церашковічам. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю. Спадар Павел, вы так ужо ведаеце з такой інтанацыяй, що типа зараз я вам тут усім що раскладу по палічках і дам жару і чаду. Але вот давайте і наваліце нам вот гэтага ўсёй праўды і ўсяго астатняга. Я хочу вярнуцца на некалькі дзён да канферэнцыі Новая Беларусь, у якой вы таксама удзельнічалі, былі спікерам на панелі, прысвечанай пытанням адукацыі, але можна сказаць, вот гэтым і гэтай панелі ўвогуле усім развагам, як мне падаецца, на канферэнцыі ў звязку з адукацыйнымі тэмамі задаў пэўны тон Павел Севярынец, калі нечакана ў сваёй прадмове запусціў такое тэзу, сцвярджэнне, што першае, давайте не падманваць сябе і не будзем надалей лічыць ЕГУ, Еўрапейскі гуманітарны універсітэт, беларускім універсітэтам. Гэта неправда, і давайте так адмовімся ад гэтага тэзіса. І другое, нам трэба займацца стварэннем свайго сапраўды нацыянальнага беларускага універсітэта, ну, на дадзены момант за мяжой. І давайте вось па пунктах пачнем з гэтых двух тэзісаў і пачнем з першага. Что не так з ЕГУ? Давайте только, я ведаю, что вы працавалі, выкладалі в ЕГУ, я ведаю, что вам давялося сысці не по сваёй ахвоце адтуль, без асабістых нейкіх, можа быть, крыўдачак, але па палічках і в адпаведнасці з фактамі. Что не так з ЕГУ? Ну, по-першае, конечно, зараз ситуация трагичная у ЕГУ. Давайте вось пачнем з гэтага. Ситуация трагичная, университет объявлен экстремистским. Гэта падзея надзвычайная, бо гэта формально литовский университет, так, и гэта ўмешальніцтва ва ўнутраныя справы Литвы. И вось гэтае абвяшчэнне экстремистским, яно закранае тысячи, калі не болей людзей. Бо гэта і ты, хто зараз вучыцца і працуе у гэтым універсітэце, гэта ты, хто калісьці там працаваў і вучыўся, гэта бацькі, і не толькі ты, хто зараз там вучыцца, а хто і калісьці вучыўся, бо усіх іх могуць абвясціць пасобнікамі экстрэмізму. И на сегодняшний день статистика попросту такая жудасная, вядомые 183 выпадки розных форм уздзеяння. Гэта могли быть там и профилактычныя беседы, и агрессивные беседы, и калі ціснули на бацькоў, казали, калі вот ваш дзіцёнак там не сыдзе з ЕГУ, то мы вас посадим. Вось гэта прэтэнзіі, хто хтосьці там 10 гадоў назад оплатил навучанне в універсітэце и гэтак далей, гэтак далей. Эта ситуация, конечно, вельмі и вельмі складаная. І ўвогуле яна пагражае існаванне інстытуцыі, як інстытуцыі. Я бы сказал, что на сённяшні дзень ситуация больш складаная, чым тая, якая была ў 2004 годзе, калі універсітэт зачынілі у Мінску. Тое, што тычыцца тэзы Павла Севярынца, што трэба забыць про Еўрапейскі гуманітарны універсітэт як універсітэт беларускі. Тое, што там адбываецца ў гэтых адносінах, гэта з'ява не першага года, не 26-го. Гэта ўжо давняя з'ява, яна цягнецца доўга, і яна выяўляецца ў тым, што кіраўніцтва універсітэта, яно шмат разоў змянялася, але яны мэтанакіравана пазбаўляюцца нават ад таго, каб пазіцыянаваць сябе як беларускі універсітэт.
І вось калі у ЕГУ вельмі часто меняются статуты, ну як конституция, да? Вот так у іх статут. І вось я памятаю той статут, по яким працаваў яшчэ я, і там была записана миссия университета, гэта прадстаўляць якасную адукацыю, праводзіць навуковыя даследаванні на карысць беларускага народа, я падкрэслю, беларускага народа, дзеля яго збліжэння і далучэння да сусветнай і еўрапейскай прасторы адукацыі. Вось так была сфармулявана миссия раней. Калі мы зараз паглядзім у апошнюю редакцию статута, там написано, что гэта студэнтацэнтрычны университет, які арыентаваны на студэнтаў з Беларусі рэгіёну і які працуе дзеля таго, каб умацаваць грамадзянскую супольнасць. І ўвогуле, вось калі взять сённяшні статут, там сторонок 30 усяго будзе, але слово Беларусь там узгадываецца, здаецца, 2 ці 3 разы. Калі вы зойдзеце на сайт, і асабліва там не будете глядзець беларускую версію, там вельмі цікава, што іх там беларуская, ангельская, літоўская і руская версіі, і яны адрозніваюцца тым, як пазіцыянуецца універсітэт. І вось калі глядзець не беларускую, то там увогуле ніякіх прыкметаў таго, што гэта беларускі універсітэт, вы просто не знойдзеце. Вось у чым сітуацыя. Сам універсітэт прадстаўляе сябе як нейкі рэгіянальны, але не як беларускі. І тое, што я сёння чую ад тых калегаў, якія там працуюць, ці студэнтаў, якія вучацца, то гаворкі ўжо ідуць такі, калі нас абвясцілі экстрэмістамі, то хутчэй за ўсё студэнтаў з Беларусі не будзе. Трэба нейкім чынам выжываць, значыць, будзем набіраць студэнтаў у Расіі, у краіне, магчыма, у Цэнтральнай Азіі і гэтак далей, і гэтак далей. Ну і зноў жа такі, гэта будзе яшчэ больш аддаляць універсітэт ад Беларусі. Ну і яшчэ адзін такі момант вельмі істотны. Універсітэт любы павінен дакладней мець такую мэту – прадукаваць локально релевантные веды на увесь свет. Что гэта означае? Что университет стварае веды про тую прастору, дзе ён знаходзіцца, з якой ён звязаны. І калі гэтага няма, то такую установу вельмі цяжка назваць універсітэтам. У ЕГУ заўсёды існавалі, асабліва вось пасля пераезду эміграцыі, заўсёды існавалі праблемы з навуковай дзейнасцю. Былі прэтэнзіі, што яна недастатковая. І калі вось гэтага няма, калі універсітэт па шыльдзе універсітэт не прадукуе гэтыя веды, то тут узнікае пытанне, ці ўвогуле гэта універсітэт, ці просто коледж. Вось такая сітуацыя. І я ведаю, што спадар Северінец, ён наведаваў універсітэт, у яго былі размовы з кіраўніцтвам. Гэта яго ўражанні, якія, шчыра кажучы, супадаюць з маімі. Спадар Павел, атрымліваецца так, што вось гэты шлейф гістарычны звязаны з тым, што гэты універсітэт, еўрапейскі гуманітарны універсітэт першапачаткова быў створаны беларускімі прафесарамі, прафесурай у Беларусі, працаваў ён у Мінску, і потым у выніку рэпрэсій і забароны на дзейнасць вымушаны быў перанесціся і атабарыўся у Вільні. Потым ні гэтай прафесуры заснавальнікаў не засталося, змянілася канцэпцыя падыходы, і ўсё, што засталося, гэта толькі тое, што пераважная большасць студэнтаў у гэтым універсітэце былі з Беларусі. Беларускія падлеткі туды ехалі вучыцца.
і ўсё, больш ніякай сувязі ні па навуковай часці, ні па адукацыйнай частцы, ні па ўсім астатнім ніякай не засталося. Гэта стаў выключна літоўскі універсітэт. Толькі вось гэта памяць, што ён быў заснаваны беларусамі, прымушала нас па-ранейшаму называць яго, ну, ці адносіць да беларускага універсітэта. І ўсё, але гэта памылковая такая сувязь. Ну, ведаеце, не толькі студэнты, там яшчэ ёсць і выкладчыкі. І раней беларускія выкладчыкі складалі большасць акадэмічнай супольнасці. На сённяшні дзень я не ведаю колькі, таму што звесткі гэтыя засакрэчаныя, якія там суадносіны беларускіх і іншых выкладчыкаў, я папроста не ведаю. Тое, што тычыцца выкладання, тут нельга сказаць, што там цалкам не было беларускага кампаненту. Ён сапраўды быў. Больш таго, вось пасля 2020 года была спроба ці стварыць, ці аднавіць праграму па гісторыі. Было 2 наборы, і на гэтым усё завяршылася. Есть праграмы, якія там звязаныя з культурнай спадчынай. Вось, і там не толькі еўрапейская спадчына, таксама і беларуская, вось у гэтых адносінах яны звязаны. Але збольшага ўсё ж такі не. І я магу успомніць тыя часы, калі я працаваў, і я добра памятаю, і мне так падаецца, што і сёння такая ж сітуацыя, што збольшага гэта такі касмапалітычны універсітэт. Я не ўкладываю сюды нейкі такі дурны сэнс, менавіта касмапалітычны, але не беларускі. Беларускага там заўсёды не хапала. Ну, ведаеце, калі тут казаць, што вот там же ж нешта пра гісторыю Беларусі ёсць, таму там кампанента і таму вот мае дачыненне, так у Варшаўскім універсітэце ёсць факультэт беларусістыкі, а ў Беластоцкім універсітэце таксама ёсць пэўныя кампаненты беларускасці. Мы ж іх не называем беларускімі там ці датычнымі там да беларускага універсітэтамі. Але я чаму звярну увагу, каб падкрэсліць канчаткова, што гэта ўжо цалкам, хутчэй за літоўскі універсітэт. Тут мы падыходзім да такого пытання меркантыльнага, як мы гэта любім. Таму што Еўрапейскі саюз, там можа не толькі Еўрапейскі саюз, можа там і ЗША, выдаткоўваюць пэўныя грошы на развіццё беларускай дэмакратычнай супольнасці. Частка гэтых грошай канкрэтна прызначана на адукацыю, на адукацыйныя працэсы. І вялікая колькасць гэтых грошай, якія ідуць на адукацыйныя працэсы, ідуць на Еўрапейскі гуманітарны універсітэт. Калі ён не беларускі, то якой халеры ён атрымлівае гэтыя беларускія грошы? Дзякуй вялікі, вы амаль што адказалі на гэтае складанае пытанне. Гэта сапраўды так. Адзінае, у меня на руках няма лічбаў канкрэтных. Я чуў розныя. Там, напрыклад, што да паловы ўсяго фінансавання па падтрымцы не адукацыі беларускай, а па падтрымцы грамадзянскай супольнасці Беларусі ідзе на Еўрапейскі гуманітарны універсітэт. Я не магу сказаць, наколькі гэта сапраўды так ці не, таму што, вядома, што збольшага гэтыя лічбы таксама недасяжныя да адкрытай публікі, але гэта сапраўды факт. Гэта ёсць. І тут узнікае пытанне, што калі гэта для грамадзянскай супольнасці, то першае пытанне, а што ж менавіта робіць гэты універсітэт для грамадзянскай супольнасці? А ў дадатак я магу сказаць, што вось у апошнія гады было некалькі спробаў з боку грамадзянскай супольнасці, каб усталяваць кантакты з Еўрапейскім гуманітарным універсітэтам, каб супрацоўнічаць, каб у самім універсітэце голас грамадзянскай супольнасці пачулі.
Але, на жаль, усе гэтыя спробы яны нічым не скончыліся, і ўсе гэтыя спробы былі перарваныя менавіта кіраўніцтвам еўрапейскага гуманітарнага універсітэта. Раней, калі там казалі, што ну вось глядзіце, яны там у грамадзянскай супольнасці ўсе экстрэмісты. Вось калі мы будзем з імі супрацоўнічаць, то і нас зробяць экстрэмістамі. Я памятаю, як выкладчыкі маладыя казалі, ну глядзіце, калі нас зробяць экстрэмістамі, мы ж не зможам у Мінск ездзіць кожны тыдзень. Ну зараз сітуацыя змянілася. І яны такія ж, як мы, экстрэмісты, але зноў жа такі усе нашыя прапановы, я асабіста рабіў прапанову рэктару, і прапанаваў канкрэтна, што мы ў гэтай крытычнай сітуацыі гатовыя дапамагчы. Мы ведаем, як дапамагчы, але трэба супрацоўнічаць. Адказу няма. Спадар Павел, у такім выпадку, калі еўрапейскі гуманітарны універсітэт не з'яўляецца часткай беларускай грамадзянскай супольнасці, і беларуская грамадзянская супольнасць, мне падаецца, па гэтаму пытанню дасягнула кансэнсусу, то што і як трэба зрабіць, каб грошы, якія выдаткоўваюцца на беларускую грамадзянскую супольнасць, а забірае сабе не частка гэтай супольнасці ЕГУ, ўсё ж такі ішлі тады не ў ЕГУ, а іншым праектам на стварэнне таго ж самага сапраўды нацыянальнага беларускага універсітэта, пра які казаў і Северыніц, пра які вы таксама казалі ў ранейшых нашых стрымах. Ну што трэба зрабіць? Пра гэта трэба казаць. Казаць нашым партнёрам, казаць донарам. Тут трэба аддаць належнае беларускай такой делікатнасці, сціпласці. Что так, мы кажам пра гэта, але кажам вельмі так вось лагодна, спакойна, часта там просто намекаем на гэта, але я з вами згодная, пра гэта трэба казаць абсалютна адкрыта. Або універсітэт усё ж таки мяняе сваю місію на беларускую, або калі уже вы не лічыце самі себе беларуская установа, а нейкай рэгіянальнай, ну калі ласка, ніхто не супраць, каб універсітэт працягваў існаваць, але тады за кошт нейкіх рэгіянальных грошай. Слухайте, мы ж калі верыць крытыкам офіса і дэмсілаў, усе гэтыя грошы, якія выдаткоўваюцца на дэмакратычную, на беларускую супольнасць, яны ж усе праходзяць, ці ўсе спачатку кладуцца там у шуфлядку Ціхановскай, у портфель Франека. Так я так разумею, гэта ад іх залежыць, каб яны ўжо для ЕГУ перасталі гэтую шуфлядку адкрываць. Калі ўжо я дарацца па адукацыі, то у меня павінна быць такая шуфлядка, але ж просто не ведаю, дзе яна ёсць. У вас просто стол неправільны, я б бачу збоку у вас, там без шуфлядак. Нема шуфлядкі, да, все. Калі б грошы былі, яны б ляжалі тут наверсе, бо іх нікуды не схаваеш. Не, гэта абсалютна не так. Офіс не займаецца размеркаваннем гэтых грошай. Абсалютна не. Больш таго, нашы магчымасці ўплываць на гэта, яны не такія вялікія. Мы можам только даваць парады. І не больш таго. Давайте тады, можа быць, у працяг гэтай тэмы другая частка. Вось стварэнне свайго нацыянальнага беларускага універсітэта. Северыніц сказаў, што можа быць варта сапраўды на базе узгаданага ўжо беластоцкага універсітэта гэта зрабіць. Як вам бачыцца магчымасці, перспектывы? Я не думаю, што ёсць сэнс рабіць новы універсітэт на базе нейкага таго, які ўжо існуе. У нас, дарэчы, ёсць прыклады устаноў, якія ўжо працуюць. У нас ёсць вольны беларускі універсітэт, ён уже некалькі гадоў працуе.
але збольшага гэты універсітэт гэта інстытуцыя дадатковай адукацыі, якая прапануе асобныя курсы, але не праграмы навучання. Ёсць беларуская акадэмія, вось калі ўжо гаворка ідзе пра тое, каб штосьці выкарыстаць нейкую установу і на базе яе ствараць. Да, вот ёсць прыклад беларускай акадэміі, гэта фактычна некалькі праграм навучання у вышэйшай школе менеджерскіх кадраў у Коніне. І гэтыя праграмы, яны фактычна польскія праграмы па зместу, по тых прадметах, якія туды ўключаныя. Адзінае, што там выключэнне зроблена для беларусаў, што выкладанне вядзецца на беларускай ці на рускай мове. Але вось тое, што гэта праграмы польскія, людзі атрымоўваюць дыпломы, і я таксама там трошки выкладаю, і меня заўсёды здзіўляе, што там студэнты беларусы з усяго свету. І з Європи, і з Тунісу, і з Турції, і гэтак далей. То бок попыт на гэта ёсць, але гэта не універсітэт, гэта толькі две праграмы. І таму, вось калі ўжо ствараць універсітэт, так ствараць як незалежную структуру. Бо інакш будуць супярэчнасці непазбежныя, і інакш папросту нацыянальны універсітэт не стварыць. Зразумела. Спадар Павел, я хацеў бы з вами закрануць яшчэ вельмі важную тэму адукацыі, але таго, што адбываецца зараз у Беларусі, і можа быць вашыя парады, ваше бачанне. У нас быў днямі на сайце Еўрарадыё матэрыял, дарэчы, звярніце, калі ласка, на яго увагу, гэта я звяртаюся до наших гледачоў, дзе мы расказвалі пра тое, што у беларускія школы напярэдадні новага навучальнага года Міністэрства адукацыі адправіла інструкцыйна метадычны ліст, у якім даюцца рэкамендацыі, як падаваць некаторыя тэмы гісторыі Беларусі. Я думаю, што вы бачылі, вы чыталі гэта, ну і там размова ідзе пра тое, што беларускай нацыі вельмі дапамагла расійская імперія. Вот не было б расійскай імперыі, глядзіш, і беларускай нацыі б не было, шляліся бедныя па свеце, голыя, нішчыя, беспрытульныя і гэтак далей. І з гэтай нагоды как бы пытанне, калі гісторыя ў беларускіх школах вось под таким жорсткім ідэалагічным ціскам і прэсінгам, то як моладзі даведвацца сапраўдную непадцэнзурную гісторыю? Ну, сапраўды, з гісторыі праблемы вельмі сур'ёзныя, і вось не толькі гэты ліст з інструкцыямі, як там што выкладаць, ёсць яшчэ іншыя прыкметы, там камісія па фактычна перагляду падручнікаў па гуманітарным прадметам была створана. Бачна, вось, напрыклад, як уплывае ідэя рускага міра, калі ўзяць апошняе выданне ў мінулым годзе было падручніка для 11 класы «Гісторыя Беларусі» ў кантэксце сусветнай гісторыі, дзе ёсць параграф вялізны па найноўшай гісторыі Расіі, і там фактычна ідзе такая апалогія агрэсіі Расіі в Украіне, адкрытая. Вось, так што тут праблемы безумоўна існуюць, і выйсце карыстацца тымі матэрыяламі, якія ёсць зараз, вялікая колькасць сайтаў, тэлеграм-каналаў, звязаных з гісторыяй. Я гляджу, што яны становяцца ўсё больш і больш папулярнымі. Але гэта не здымае той праблемы, што нам патрэбныя альтэрнатыўныя падручнікі. Альтэрнатыўныя падручнікі па гісторыі. Я ўжо не першы раз пра гэта кажу. На жаль, нашы партнёры замежныя неяк яны не ўспрымаюць гэтую ідэю, яна не падаецца актуальнай, ці ўвогуле падтрымка такіх праектаў здаецца вельмі складанай. Таму я вось ужо сваім калегам неаднаразова кажу, што трэба запускаць праграму «Народны падручнік»,
і зрабіць краудфандинг. Дарэчы, ну вот у асяроддзі прафесійных гісторыкаў мы ўжо праводзілі такое ціхенькае пытанне, а колькі патрэбна грошай, каб вот усё кінуць, ось, каб там не капала над головой, як заплатіць за аренду і купіць ежу, і вось там за год стварыць подручнік. Ну і в прынцыпе гэта не такія вялікія грошы. І я лічу, што гэтым трэба было бы заняцца, асабліва тое, што тычыцца вось гэтых найбольш ідэалагізаваных частак беларускай гісторыі, гэта 20, 21, 19 стагоддзя. Ну а з 19 стагоддзям там уже давно такое у іх было, што гісторыкі праўладныя, напэўна, праўладныя будзе не вельмі дакладна, прыўладныя, яны зараз вось намагаюцца даказаць, што русіфікацыя была лепшая за паланізацыю. Ну і тут просто вы бачыце такі падман ідзе. Ну, нацыі так, яны в асноўным пачалі фарміравацца ў 19-м, пачатку 20-го стагоддзя. І вось калі Беларусь была ў гэты час у складзе Расійскай імперіі, то гэта значыць дзякуй Расійскай імперіі, што там склалася беларуская нацыя. Да нічога падобнага. У якой бы імперіі яна не была, усё роўна бы пачала бы складацца. Але, спадар Павел, вы кажаце пра такі класічны, умоўна кажучы, падыход стварэння падручніка. Ну, я ўяўляю сабе падручнік гэты, ну, як па якім мы вучыліся. Вось кніжка, дзе напісана гісторыя Беларусі, і па гэтую кніжку ты адкрываеш раздзелы, чытаеш, глядзіш там карцінкі, тлумачэнні піш. Як вы сабе ўяўляеце гэты падручнік зараз у школьнікаў у Беларусі? Да вельмі проста. Каб ён прыйшоў дадому, уключил VPN, ось, і паглядзеў той самы параграф, які был у школе, і які напісаны іншымі гісторыкамі. І просто параўнаў. Вось і ўсё. Гэта галоўнае, што трэба зрабіць. Ну і плюс, ведаеце, я уже шмат разоў сутыкаўся тут у эміграцыі, бацькі, бабулі, дзедулі, асабліва вот бабулі, дзедулі кажуць, што ну вось нашыя ўнукі тут пайшлі у польскія школы, у літоўскія, але ж трэба, каб яны захаваліся беларусамі, патрэбна нам свая гісторыя. Вось я таму і кажу про народны падручнік. Ну, добра, стварыць такі падручнік, хай гэта не ў такі, хаця і ў звыклым выглядзе папяровым, але электронны выгляд, электронны падручнік, это па-сучаснаму ўсё. Але, ну, дзеці, ён ў школе адседзеў, я ведаю, як тут у школах это ўсё зараз тут у польскіх перажываюць, ну, вернуцца яны. Куды яны полезуць, у які падручнік, там час знайсці, можа быць, пагуляць, а яшчэ там же ж вон тиктокі чакаюць, інстаграмы, у те самае трэдцы твае, і ты полезеш чытаць альтэрнатыўную гісторыю? А чаму ж не? Калі яна будзе добра, цікава напісана. І самае галоўнае, ну, глядзіце, калі мы арыентуем наш падручнік на Беларусь, да? Паглядзіце, што было ў мінулым годзе. А гэта было напрыканцы навучальнага года, калі там был такі флешмоб, і школьнікі, яны там рвалі на кавалкі білеты па гісторыі Беларусі, палілі, выкідывалі. Ведаеце, што гэта было? А гэта был такі загад Міністэрства адукацыі, і усіх дзевяцікласнікаў прымусова загналі па суботах. Вось вы кажаце, калі ім там адпачаць. Іх загналі па суботах на факультатыў па гісторыі Беларусі, які свадзіўся да таго, што трэба вось даўбіць білеты па гісторыі. Іх настолькі задаўбілі гэтымі білетамі, што іх просто, ну, вось такая натуральная ненавісць, да, гэтага прадмета і да таго, як он афіцыйна выкладаецца. І калі б была альтэрнатыва, я думаю, спрацавала б яшчэ лепей. Некалькі момантаў. Першае, вот размова про тое, што трэба вот дзецям як вот іх прымусіць чытаць, хай сабе нефармальны, хай можа быць і цікава напісаны, але падручнік у не працоўны
час. Пишуць, можа трэба максімальна раскручваць праекты з нефармальнай адукацыяй, выкарыстоўваць нейкія іншыя метады. Карацей кажучы, не бачым пакуль, як вырашыць праблему, каб не вырасла пакаленне, якое лічыць Каліноўскага палякам. Ну так, тут можна выкарыстоўваць усе метады. Той же самый ТикТок, у ТикТоку можно выдатно представлять гісторыю Беларуси. Без проблем. И прикладов у нас таких шмат. Яшчэ один момант. Я раней, правда, прыйшоў под іншым стрымам каментар. Я адмыслова яго выпісаў для вас, вот каб абмеркаваць гэтую тэму з вами, тому что яна больш по тэме менавіта навучання. Ўсё ж таки, вот мы кажам про тое, что зараз вельмі ідэалагізуецца весь працэс навучання ў школах, і не толькі ў школах, там пачынаючы, відаць, ужо зараз ад дзіцячых садкоў, і ўжо там про універсітэт я нават не кажу. Ну і про ролю настаўнікаў тады вось у гэтай сістэме развагі ідуць. Дарэчы, таксама вось было пытанне, не знайду зараз, там хтосьці напісаў про тое, что ці можна сказаць, что зараз все настаўнікі сталі как бы стали прасоўвальнікам інтарэсаў лукашэнкаўскага рэжыма. То бок, вот як вы бачыце на сёння ролю настаўнікаў ці не? Таму што каментар, про які я ўзгадаў, ён быў такі: настаўнікі робяць сваю працу насуперак рэжыму. Сапраўды робяць? Насуперак рэжыму, насуперак вось гэтым завучам, якія за ідэалогіяй сочаць, насуперак ваенковам, якія прыстаўленыя вось гэтую ідэалогію там іншую прасоўваць. Што адбываецца? Як вы апісваеце? Ну, ведаеце, тут же у нас замераў няма, якія настаўнікі як працуюць. Ёсць тыя, якія адкрыта падтрымліваюць рэжым, ось, а ёсць тыя, якія займаюцца таким ціхім супрацівам. І тут дакладна не скажаш. Ось, і ад настаўніка шмат што залежыць. Конечно, вось з такімі падручнікамі, якія ёсць сёння, падаць альтэрнатыўную думку вельмі складана, але, ну, ведаеце, я ў савецкі час вучыўся, і таксама был такі прэс вельмі моцны, ідэалагічны, ось, але былі настаўнікі не адкрыта, але ўкосна, усё яны казалі тое, што думалі. А тое, што ідзе пэўны супраціў у школах, ну, ёсць такія укосныя звесткі. У сакавіку гэтага года пракуратура Мінскай вобласці рабіла такі рэйд па школах, і яны праверялі вось гэтае ваенна-патрыятычнае выхаванне. І знайшлі там безліч парушэнняў. Гэта, конечно, унікальны выпадак, бо я, шчыра кажучы, упершыню ў сваім жыцці чую, каб пракуратура влезала ў адукацыйны працэс. Вось. Ну, калі яна ўлезае, значит, там сапраўды не ўсё так добра. Ага, вы што хочаце, каб паўтарэнне 20-го года, каб ізноў тут вырасла пакаленне ідэалагічна скрыўленае, да, адносна асноўнай ідэалагічнай вот парадыгмы лукашэнкаўскага рэжыма? Гэта менавіта так. Вот Вожык Патрыёт, это ён акурат таки пісаў гэтае пытанне, просіць удакладніць ваше меркаванне. Ўсё ж таки, выкладчыкі ў Беларусі, яны сёння салдаты Лукашэнкі ці не? Ну, не солдаты, горш. Лукашенко пару гадоў назад казаў, што настаўнік – гэта чалавек прэзідэнта. Я так разумею, што для яго гэта значыць, што гэта яго ўласнасць у якасці прыгоннага, да? Чалавек прэзідэнта. Так яны павінны быць салдатамі, і пра гэта кажуць безліч разоў. Далёка не ўсе яны такія салдаты. Ёсць розныя.
Ну сапраўды нельга і не трэба усіх под одну грабёнку, як кажуць. Але я хацеў бы яшчэ звярнуцца да тэмы уже тады вышэйшай адукацыі. Мы шмат чуем про тое, что з-за праблемаў с візамі, с выездам, с дакументамі, якія патрабуюць заходнія ВНУ, тыя ж самыя польскія і іншых краінаў, а якія немагчыма можа быць за пэўных перашкодаў узяць у Беларусі, беларускія моладзь, подлеткі едуць паступаць у Россию, ну ці яшчэ там куды можа быць у іншае там у Китай там ці яшчэ куды-небудзь, і заходні накірунак ну амаль закрыўся. Так это ці не, што адбываецца? Не закрылся. Я разумею, что проблемы есть, проблемы менавіта вось такие процедурные. І асабліва ў Польшы з імі складана таму, што ёсць такая добрая рэч, як аўтаномія універсітэта. Але часта бывае так, што ў кожнага універсітэта свае правілы. І вось дзякуючы аб'яднанаму пераходнаму кабінету ў гэтым годзе створана праграма, якая павінна вось зрабіць такую палёгку пры афармленні дакументаў, але зноў жа такі гэта рэкамендацыі, якія падтрымаў польскі бок, але апошняе слова гэта слова рэктара. А у любым выпадку, нават не гледзячы на ўсе гэтыя перашкоды, большасць моладзі, якая едзе навучацца за межы, яна не едзе ў Расію, яна едзе на захад. Гэта факт. Я ізноўку вярнуся да вот гэтых праблемаў, якія ёсць там з дакументамі. Ну з візамі гэта зразумела, але з дакументамі ўвогуле пры паступленні у нас ж і адна з прэтэнзій, якая гучыць. Ну Ціхановская ж сустракаецца і з прэзідэнтам Польшчы, і з міністрамі, і з дэпутатамі. Што яна не можа вырашыць гэтае пытанне? Вот чаму вы, вот скажите, вот вы што, не можете як дарацца яе па навуцы і адукацыі сказаць: Святлана, не займайся ерундой, выраши гэтае пытанне. Хуценька пайшла і вырашыла. Но я могу сказать, что абмяркоўваецца гэтае пытанне регулярно. І не толькі Светланай Ціхановскай, але і Паўлам Латушкам, і шмат якімі іншымі прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных сілаў. Але ёсць праблемы сістэмныя. У тым ліку ў Польшы гэта было звязана у мінулым годзе ускрыліся злоўжывання з замежнымі студэнтамі ўвогуле. Узнік адказ на гэтую сітуацыю, якая закранула і беларусаў. На жаль, гэта мы за мяжою. Мы тут у эміграцыі, можам сказаць, у гасцях. Мы не можам патрабаваць, мы просім, але ўсё ж таки збольшага насустрач ідуць. І самае галоўнае, што не гледзячы на ўсё гэта, колькасць беларусаў, якія вучацца на захадзе, яна павялічваецца. Ну і на завяршэнне, вот вы, я тут паўжартам безумоўна казаў про тое, что вот чаму там Ціхановская не пойдзе і не вырашыць там Наўродскаму не паставіць задачу нарэжа, каб ён разабраўся з этой сітуацыяй. Але вот вы сказали, ўсё ж такі іншая краіна, дэмакратыя, іншыя падыходы да функцыянавання вышэйшых навучальных устаноў, аўтаномія, про якую вы сказали, і рэктар вырашае, на якіх там патрабаванні будуць да дакументаў там і да ўсяго іншага. І у яго працу не можа ўлезці там ні міністр адукацыі, ні прэзідэнт, ні яшчэ хто-небудзь. У той же час вось пакуль яшчэ выканаўца абавязкаў дарадцы там ці прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета па справах па пытаннях моладзі, ён выйшаў з першай сваёй ініцыятывай стварэння візы маладога беларуса. Яна вырашыць пытанне. І ўвогуле вы верыце, што такая віза можа быць, з'явіцца? Мы ўжо тут пашпарт новай Беларусі стварылі. Тут трошки іншае. Так, гэта Грахоўскі выйшаў з гэтай ініцыятывы, он яе агучыў. Трэба спытацца. Пакуль гэта пытанне, за пытанне па пысе не б'юць. Спытаемся, паглядзім, як адрэагуюць. Адрэагуе хто? Той же самы польскі ўрад, літоўскі ўрад.
но пакуль не пыталіся. Ну, он пытанне паўставіў, вось, але трэба яго аформіць і перадаць канкрэтным службоўцам. Ну что ж, паглядзім. Галоўнае сапраўды, каб эта ініцыятыва спрацавала, гэта будуць, ну, прынамсі, дадатковыя магчымасці для беларускай моладзі неяк свой шлях на захад выправіцца. Дзякуй вялікі. На сёння мы развітваемся. Я нагадаю, што з намі быў дарадца Светланы Ціханаўскай па навуцы і адукацыі, гісторык Павел Церашковіч. Дзякуй вялікі, спадар Павел. Да сустрэчы ўсім. Жыве Беларусь. Вам, слухачам, до пабачэння, жывем.